Мы хочам сабе кафлёвую печку і вельмі старанна падходзім да яе планавання. Мы прыдумалі цікавы праект, падлічылі, колькі нам трэба кафелю. Пачалі шукаць на OLX. Але нават кафлі з адной печкі вось так моцна адрозніваліся сваімі памерамі. Мы сустракалі прыгожыя печкі і стараліся знайсці абразцы тых кафелін, якія былі выкарыстаныя падчас іх будовы. Звонку яны ўсе былі белымі, але вось так моцна адрозніваліся, калі мы ставілі іх побач. Урэшце рэшт кафель мы знайшлі. Пачысцілі яго і падумалі, чаму б не паспрабаваць самім зрабіць малюнкі. Такіх пару акцэнтных кафелінак. І вось яна першая, пробная. Ночка на 1000 градусаў. Бачу, што колер гліны памяняўся. А малюнак пашоў трэшчынамі. Трэба высветліць, чаму і змяніць тэхналогію. Але агулам мне падабаецца. Пайду Марку паказваць.